Паўстанне Каліноўскага чулі? Праўда? А ці ведалі самі паўстанцы, што яны ўдзельнікі паўстання Каліноўскага? Ці чулі наогул, хто гэта такі? Сёння, калі скажаце ў Польшчы «паўстанне Каліноўскага», вас не зразумеюць, бо ёсць паўстанне стрычнёвае, студзеньскае паўстанне. Ну, а добрыя рускія людзі, нават гісторыкі, скажуць: «Дык гэта польскі мяцёж! Вас там не было!» Дык, можа, і сапраўды не было. Усё гэта казачка? А з вами Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Пагаворым сёння пра тое, ці Каліноўскага гэта было паўстанне. Ці было ў нас тое паўстанне наогул? Дзе міф, а дзе самая падзея? Што ж, пачнем. А вы пакуль можете зрабіць паўзу і падпісацца на наш канал, калі вам гэта цікава і бяспечна. Дзякую. Як наогул яно ўсё пачалося? Пасля ганебнай паразы Расіі ў Крымскай вайне польскі рух абудзіўся. Маўляў, Расія калос на гліняных нагах, дык можа і мы паспрабуем. Тым больш заходнія дзяржавы, асабліва французы, як заўсёды зрэшты абяцаюць падтрымку. Варта толькі пачаць, як казаў Напалеон, увязацца ў бойку, а там паглядзім. Патрымаемся пару месяцаў, а далей падыдзе французскі, брытанскі экспедыцыйны корпус, вуаля, адновім рэч паспалітую. Ну і вось, яшчэ ў 1858 годзе гурток Далеўскіх у Вільні наладжвае сувязь з Варшавай ды палітычнай іміграцыяй. У Лондане, Парыжы, на захадзе, то бок паўночна-ўсходняя частка колішняй Рэчы Паспалітай, землі былога Вялікага княства Літоўскага таксама ажываюць. Маўляў, мы ў тэме, давайце. Калі ўвесну 1861 у Варшаве стартуюць вулічныя маніфестацыі, а расіяне іх жорстка разганяюць, хваля салідарнасці кранае і Вільню, і Менск, і Гародню. Арганізатары паўстання падзяліліся на два лагеры – белых кансерватараў і чырвоных радыкалаў. І акурат лідарам чырвоных тут у нас быў Кастусь Каліноўскі, якому на момант пачатку паўстання 25 гадоў. Нічога дзіўнага тут зрэшты няма, бо сярэдні ўзрост кіраўнікоў атрядаў паўстанцаў 25-27 гадоў. У Варшаве дзейнічае Цэнтральны нацыянальны камітэт. За паўгады да пачатку акцыі ён дзеліць тэрыторыю былога Вялікага княства Літоўскага на акругі, гміны, паветы. А на чале ўсяго гэтага Літоўскі правінцыйны камітэт са сваёй пячаткай, штабам і дакументамі. Правінцыйны камітэт гучыць неяк несалідна, праўда? Але акурат на плечы гэтых людзей, на гэтыя землі ускладалася ключавая роля – стрымаць, звязаць расійскія вайсковыя злучэнні. Пра баявыя дзеянні на нашых землях мы яшчэ зробім асобныя сюжэты, але вось лічбы на падумаць. Праз лясы Літвы і Беларусі прайшло некалькі дзесяткаў тысяч добраахвотнікаў, ад 40 до 68 тысяч. Дакладна ніхто не скажа. Каб падавіць паўстанне ў адной віленскай вайсковай акрузе, маскалі ў студзені 1864 выслалі сюды 144 тысячы салдат рэгулярнай арміі. І гэта ж рэгулярная армія супраць паляўнічых, гімназістаў, асочнікаў, сялянаў. Колькі паўстанцаў загінула? Ад 6 до 8 тысяч чалавек, без уліку тых, хто пазней сканаў ад ранаў ці памёр на Сібіры. Колькасць баявых сутыкненняў у нас з лютага 63 па сакавік 64 за год ацэньваецца ад 223 до 331. Паўстанцкія камандзіры і лідары – гэта ж не толькі Каліноўскі, які на карцінах Сергеевіча стаіць у лесе сярод касінераў. Гэта людзі, якія заслужана сталі легендамі. Майстар партызанскай лясной вайны Валеру Рублеўскі, ветэран Каўказу і Крымскай вайны Людвік Звяждоўскі, легенда. Таксама Ян Козел-Паклеўскі, Зыгмунд Чаховіч ды іншыя. Калі ж казаць пра сасланых на Сібір, то вось вам агульная лічба. 38 тысяч высланых з тэрыторыяў былой Рэчы Паспалітай. На землі былога ВКЛ прыпадае 22 тысячы, то бок 57%, больш за палову. І як ты пасля гэтага будзеш казаць, што тое паўстанне гэта толькі ў Польшчы і пра Польшчу? А давайце пра Польшчу. Дакладней, пра Рэч Паспалітую, бо акурат аднаўленне гэтай дзяржавы ў межах 1772 году было мэтай паўстанцаў. На гербе паўстання арол, пагоня і арханёл Міхал.
А не толькі арол, як вы маглі заўважыць. Акурат канцэпцыя Рэчы Паспалітай як федэрацыі, аб'яднання свабодных народаў стала той ідэяй, якая яднала, не гледзячы на ідэалагічныя разыходжанні. Заўважце, усе паўстанцы нарадзіліся ўжо пасля падзелаў Рэчы Паспалітай. Нават напалеонаўскія войны былі ўжо далёкай гісторыяй. Моладзь, якая брала зброю ў рукі, ніколі не бачыла Рэч Паспалітую. Пра яе ведалі з расповедаў дзядоў, з кніг, з гравюраў. Гэта была краіна мары, якая свядома ці несвядома ідэалізавалася. То бок, калі мы гаворым пра гісторыю, нават зараз, мы гаворым пра сучаснасць. І тут, паслухайце уважліва, у колішнюю дзяржаву, якая безумоўна мела шмат супярэчнасцяў, маладая генерацыя паўстанцаў укладала ўжо свае сэнсы: свабоду, роўнасць, справядлівасць, суб'ектнасць асобных народаў. Сяляне, напрыклад, пераказвалі з вусна ў вусны, што вось тады да падзелаў, да Кацярыны прыгону не было. Хоць ён, канешне, быў, хай не такі жорсткі. Рэкрутчыны не было, а вось яе сапраўды не было. Адным словам, дзяржава мары. Сэнс у тым, што спрэчкі пра тое, як будзе выглядаць новая дзяржава, адкладаліся на пасля. Пераможам, от тады і вырашым. Пра гэта не думалі, бо яно не было на парадку дня. Рамуальд Траўгут, апошні дыктатар паўстання, нагадаю, не ў сучасным разуменні дыктатара, а ў гістарычным, проста вайсковы кіраўнік. Калі маскалі запыталі яго пасля абвяшчэння прысуду, якая была мэта, адказаў: незалежнасць, маючы на ўвазе Польшчу. Каліноўскі, апошні дыктатар паўстання на нашых землях, перад смерцю у сваіх зваротах рабіў акцэнт на сацыяльных свабодах і звяртаўся да беларускага сялянства. Гэта не пра супярэчнасці, а пра прыярытэты. Траўгут быў не супраць сялянаў. Каліноўскі не быў супраць Польшчы, але ў кожнага быў у фокусе свой прыярытэт. Дык за што тады гэта было, тое паўстанне? За свабоду. Сімвалам гэтай свабоды і быў герб з арлом, пагоняй і арханёлам Міхалам. А вось сімвалам прыгнёту, гвалту, няволі быў расейскі двухгаловы арол. Як зрэшты і зараз. Выбірай. Калі ты за свабоду, ты за паўстанцаў. Калі за няволю, то за імперыю. Таму менавіта да паўстанцаў далучаліся і этнічныя расіяне, якія трымаліся ідэяў Герцена, дэмакраты. Яны ж ад гэтага не ставалі палякамі, праўда? А давайте вернемся да Беларусі і да Каліноўскага. Панове і паненкі, гэты выпуск, напэўна, ніколі б не з'явіўся, калі б у школах у Беларусі нам расказвалі праўдзівую гісторыю. Не было патрэбы, але не расказваюць чамусьці. Таму, калі вы лічыце наш праект вартым і патрэбным, чакаем на падабайку, падпіску і данат, калі вам бяспечна, канешне. Дзякую. У 1867 годзе, калі паўстанне было ўжо задушанае, а край вытаптаны казачымі конямі ўздоўж і ўпоперак, у Вільні выйшаў першы том кнігі «Сведения о польском мятеже в северо-западной России» генерала Васілія Радча. Таго Радча абраў на ролю гістарыёграфа губернатар Мураўёў, то бок галоўны антыгерой тых падзеяў. Навошта? Бо расіянам патрэбная была свая версія гісторыі. Усяго, што тут адбылося. Але пры гэтым той Радч меў поўны доступ да матэрыялаў следства, дакументаў, роўна і да ўдзельнікаў паўстання, якія былі ў палоне. І вось ён піша, што паўстанне, якое рыхтавалася ў Літве, кардынальна адрознівалася ад таго, што было ў Польшчы. Пішучы пра Каліноўскага, Радч вылучыў два фокусы – сацыяльны і нацыянальны. Першы гэта пра тое, што Каліноўскі тапіў за сялянскую рэвалюцыю, за перадачу зямлі сялянам, то бок максімальна дэмакратычная праграма. Другі момант, Каліноўскі дамагаўся незалежнасці гістарычнай Літвы. На гэтым нібыта і палягалі яго супярэчнасці з Варшавай. Нагадаю, што ў Варшаве Каліноўскага сапраўды лічылі сепаратыстам. Узгадаем хаця б толькі абвяшчэнне літоўскага правінцыйнага камітэту, які ўзначальваў Каліноўскі, часовым правінцыйным урадам Літвы і Беларусі. Цэнтравую ролю Каліноўскага ў падзеях на нашых землях вызнавалі і першыя польскія даследчыкі, самі паўстанцы ў мінулым. Быў такі Агатон Гіллер, які выдаў у Парыжы 4-томнік па гісторыі паўстання. Нягледзячы на тое, што з Каліноўскім яны былі ідэалагічнымі апанентамі, адзін быў белы, другі чырвоны, апошняга ён называў нязломным, а яго гібель на Шыбеніцы, маўляў, зрабіла моцнае ўражанне смеласцю і надзеяй на будучыню.
Ён жа, дарэчы, першым надрукаваў лісты з-пад шыбеніцы Каліноўскага са зваротам да беларусаў. Іншыя польскія гісторыкі, Прыбароўскі, Ліманоўскі, таксама ў адзін голас казалі пра адметнасць паўстання на землях гістарычнай Літвы і Беларусі. Каліноўскі, маўляў, верыў у народную рэвалюцыю і народную федэратыўную дзяржаву, саюз з Польшай, але не падпарадкаванне Польшчы на правах правінцыі. Ну і ўсе без выключэння пішуць пра яго ліберальную праграму, пра фокус на сялянстве. Цікава, што польскія публіцысты і гісторыкі акурат гэты момант пасля будуць бачыць як адну з прычынаў паразы паўстання, не дапрацавалі з простым людам. І таму, як пісала Ажэшка, сялянскія дзверы былі часта для паўстанцаў зачыненыя. Польскі нацыянальны рух акурат дапрацоўваў гэтае пытанне ўсю другую палову 19 стагоддзя, ажно да Першай сусветнай вайны. Нагадаю, што Пілсудскі шмат аналізаваў тое паўстанне і памылкі папярэднікаў у першую чаргу. Атрымліваецца, Каліноўскі у свае 25 гадоў быў візіянерам, бачыў галоўнае і бачыў адметнасць нашага краю. Што ж атрымліваецца? Калі Каліноўскі адзін з бацькоў беларускага нацыянальнага праекту, то само паўстанне 1863 году калыска беларускай нацыі. Ці адбылося б паўстанне ў 1863 годзе без Каліноўскага? Канешне. І ў Польшы, і ў нас. Быў бы на яго месцы які-небудзь там Якуб Гейштар, напрыклад. Толькі вось, што бы ён сказаў беларусам? Ці звярнуўся бы да іх? Тое паўстанне на землях Польшчы, Літвы, Беларусі, Украіны адбывалася ў пераломны момант, на раздарожжы, і кожны народ ужо рыхтаваўся ісці сваёй, самастойнай сцежкай, жыць дарослым жыццём. Студзеньскае паўстанне стала апошняй бітвай старой шляхецкай Рэчы Паспалітай і першай бітвай для маладых нацыяў. Рэч Паспалітая не паўстала з труны, але тая труна стала калыскай для новых нацыянальных праектаў. Ну а Каліноўскі для нас беларускім героем нумар 1. Згодны? Не згодны? Як нам усё ж называць тыя падзеі? Студзеньскае паўстанне? Паўстанне Каліноўскага, калі гаворым пра беларускі эпізод? А можа, ўсё ж такі польскі мяцеж? Давайце падумаем і паспрачаемся. Пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна, там і сустрэнемся. А на сёння развітваемся. Да сустрэчы. Гонар і годнасць!